Третья книга Цароў, раздел 17. «И сказал пророк Илья Тезбит с Тезбы у Галааде Ахабу: Живе Господ Бог Израиля, перед яким я стою. У гэтые гады не будзе ані расы, ані дажджу, пакуль я не скажу. І прамовіў да яго Господ, кажучы: Адыдзі адсюль і ідзі на ўсход, і схавайся каля ручья Харыт, што насупраць Ярдана. І будзеш піць з ручая, і я крукам загадаў, каб цябе там кармілі. Такім чынам, ён пайшоў і зрабіў паводле слова Господава, і калі пайшоў, сеў каля ручая Херыт, які насупраць Ярдана. Таксама крукі прыносілі яму хлеб і мяса раніцай, і такім жа чынам хлеб і мяса вечарам, і ён піў з ручая. Але па нейкім часе ручай высах, бо ў гэтай зямлі не ішоў дождж. Такім чынам прамовіў зноў Господ да яго, кажучы: Устань і ідзі ў Сарэпту Сідонскую і жыві там, бо я загадаў там адной удаве, каб карміла цябе. Ён устаў і пайшоў у Сарэпту. І калі падышоў ён да гарадской брамы, з'явілася перад ім жанчына, якая збірала дровы, і ён паклікаў яе і папрасіў: Дай мне крыху вады са збана напіцца. І калі яна пайшла, каб прынесці ён наўздагон, ёй крыкнуў, кажучы: Прынясі мне, прашу, яшчэ лустачку хлеба ў руцэ тваёй. Яна адказала: Жыве Господ Бог твой. Я не маю хлеба, толькі жменю мукі ў збане і кроплю алея ў пасудзіне. Вось я назбіраю крыху дроў, каб пайсці і прыгатаваць сябе і сыну маяму ежу, каб з'есці і паміраць. Ілля сказаў ёй: Не перажывай, але пайдзі і зрабі, як ты казала. Толькі перш спячы для мяне ў прысаку булачку з гэтай мукі і прынясі мне, а сабе і свайму сыну потым зробіш. Бо гэтак сказаў Господ Бог Ізраіля: Мука ў збане не скончыцца, і алей у пасудзіне не зменшыцца, аж да дня, у які пажадае Господ даць дождж на паверхню зямлі. Яна пайшла і зрабіла, што сказаў Ілля, і ела яна і ён, і дом яе доўгі час. Мука ў збане не канчалася, і алей у пасудзіне не змяншаўся паводле слова Господа, якое ён сказаў праз Іллю. А здарылася па нейкім часе, што захварэў сын той удавы, гаспадыні дома, і хвароба яго была дужа цяжкая, так што ён перастаў дыхаць. Дык сказала яна Іллі: Што мне і табе, чалавек Божы? Хіба прыйшоў ты да мяне, каб прыгадаць мне правіннасці мае і забіць сына майго? А ён сказаў ёй: Дай мне сына твайго. І ён узяў яго ад грудзей яе і занёс у верхні пакой, дзе сам пражываў, і палажыў яго на ложак свой. І клікаў ён Господа і маліўся: Господі Божа мой, няўжо ўдаву, у якой я, як госць жыву, ты пакараў, каб забраць жыццё ў сына яе? І распасцёрся ён і 3 разы лёг на дзіця, і зноў паклікаў Господа і сказаў: Господі Божа мой, прашу, хай вернецца душа гэтага хлопца ў цела яго. І выслухаў Господ голас Іллі, і вярнулася душа хлопца ў яго, і ён ажыў. І ўзяў Ілля хлопца і знёс яго з верхняга пакоя ўніз, і аддаў маці яго і сказаў ёй: Глядзі, жывы сын твой. І жанчына сказала Іллі: Цяпер, дзякуючы гэтаму, ведаю я, што ты чалавек Божы, і слова Господа у вуснах тваіх праўда.